25 траўня пачнуцца выбары ў каардынацыйную раду. Яе хочуць зрабіць прадстаўнічым органам дэмакратычных сілаў Беларусі. Выбары працягнуцца 3 дні. Да ўдзелу ў гэтых выбарах дапусцілі 12 спісаў, на якіх 265 кандыдатаў. Будуць выбраныя 80 дэлегатаў, а іх тэрмін паўнамоцтваў гэта 2 гады. Першае паседжанне каардынацыйнай рады 3-го склікання мае адбыцца ўжо 15 чэрвеня. А до 25 траўня ў эфіры «Свабоды» вы пабачыце і пачуеце прадстаўнікоў кожнага з 12 спісаў. Гэта «Пік Свабоды», мяне завуць Дмітрий Гурневич. І сёння у нас першыя прадстаўнікі. Гэта прадстаўнік спісу нумар 3 Александр Добровольскі. Спіс называецца «Еўрапейскі выбар». Прывітанне, гаспадар Александр. Вітаю. А таксама Юрий Губарэвіч, гэта спіс нумар 9, гэта каманда Латушкі і рух за свабоду. Уласна, Юрий і прадстаўляе рух за свабоду. Мы працуем паводле такой схемы, што мне ёсць 2 пытанні такія індывідуальныя для кожнага з вас і 4 пытанні аднолькавыя да кожнага. А напрыканцы, калі вы пажадаеце, вы можете задаць адзін другому некае пытанне і лепей, каб вы яго задалі. Спачатку, Александр, да вас першае пытанне. Навошта ўвогуле патрэбная каардынацыйная рада? Вельмі просты адказ. Дэмакратычныя сілы вельмі разнастайныя. І вельмі важна, каб яны скаардынавана працавалі, а для гэтага трэба, каб былі дыскусіі, супольныя рашэнні, і лепшага месца, чым каардынацыйная рада, прыдумаць цяжка. Таму каардынацыйная рада – гэта прадстаўнічы орган, дзе будуць пачутыя ўсе галасы, будуць пачуты ўсе меркаванні, ўсе ідэі, і дзе будуць выпрацаваны супольныя ідэі і рашэнні. І гэта абсалютна неабходны орган для дэмакратычных сіл. Юрий, тое самае пытанне да вас, бо оно стандартнае да кожнага з удзельнікаў. Навошта каардынацыйная рада? Я б тут дадал еще с актуальнасцю сённяшняго момента, бо апошнія выбары, на якіх так ці інакш выявились лидеры демократычных силаў, были у 2020 годзе, и гэтыя выборы проходили по правилах Лукашэнкі и под кіраўніцтвам Лідзіі Ярмошынай. Зараз гэта адзіная такая магчымасць, напэўна, за апошнія 30 гадоў паўдзельнічаць у выбарах, якія будуць заснаваныя на абсалютна празрыстых дэмакратычных працэдурах, дзе ёсць роўныя магчымасці для ўдзелу кожнага палітычнага спісу, дзе галасы будуць падлічвацца і вынікі не будуць фальсіфікавацца. І каардынацыйная рада, якая паўстане па выніках такіх выбараў, яна будзе мець адпаведную моц, бо гэта шмат мы сутыкаемся з крытыкай, калі гаворыць, што структуры апазіцыі фармуюць самі сябе, што іх ніхто не абіраў, што прызначаюцца там людзі ў кабінет па нейкіх незразумелых працэдурах. Но ось, калі ласка, зараз будуць выбары, і ёсць магчымасць канкураваць з рознымі ідэямі, з рознымі падыходамі, а ўжо выбарцы, грамадзяне Беларусі ацэняць, чыя пазіцыя ім бліжэй. І вось менавіта пра гэту канкурэнцыю зараз пытанне да гаспадара Александра. Гэта цалкам новы досвед для беларусаў, мае на ўвазе каардынацыйную раду, але усе 12 спісаў гэта па сутнасці апаненты да дзейнага рэжыму Беларусі, апаненты, можна сказаць, нават праціўнікі Лукашэнкі, а ён вас называе ворагамі. Дык у чым па сутнасці гэтыя 12 спісаў там адрозніваюцца? Ну вот, напрыклад, чым вы, гаспадар Александр, ваш спіс адрозніваецца ад рэшты? Тут сапраўды гэта так, мы ўсе прыхільнікі дэмакратычных зменаў і больш партнеры, чым канкуренты. Аднак ёсць розныя падыходы, вы пачуеце ў выступах, то ёсць розныя падыходы да таго, як новая Беларусь павінна выглядаць. Ёсць праект Канстытуцыі новай Беларусі, але ёсць людзі, якія не згодны з некаторымі палажэннямі. Ёсць падыходы да супольнай стратэгіі, якія адрозніваюцца. Адныя кажуць, што сілавы сцэнар найбольш прымальны, другія, што мірныя змены найбольш прымальныя. Ёсць шэраг пытанняў, па якім патрэбна супольнае меркаванне ці хаця б больш-менш узгодненыя падыходы, каб розныя арганізацыі з рознымі
сваімі магчымасцямі маглі супрацоўнічаць і дабівацца зменаў у Беларусі. І вось дзеля гэтага і трэба чуць розныя галасы, бо мы разнастайныя ў адрозненні ад тых быццам бы людзей у палаце прадстаўнікоў лукашэнкаўскім, якія нікога не прадстаўляюць і якія заўсёды галасуюць аднолькава, дзе няма ніякіх дыскусій. Каб супрацоўнічаць, трэба дыскусіі, сутыкнення думак, і гэта якраз патрэбна. То да нашага спісу, то ён заснаваны на адной галоўнай ідэі ў еўрапейскім выбары, бо у Беларусі няма іншага шляху, калі мы хочам захаваць краіну, яе незалежнасць і пайсці па цывілізацыйным шляху, каб пайсці па еўрапейскім выбары. Інакш, калі будзе саюз з Расіяй, ці шэрая зона нейкая, быццам бы нейтральнасць у гэтай сітуацыі, яна немагчымая, то тады мы проста падвергаем незалежнасць вялікай пагрозе. Таму еўрапейскі выбар – гэта ідэя, якая нас аб'яднала. Іншыя таксама, думаю, што будуць прыхільнікі еўрапейскага выбару ў іншых спісах, але яны на іншых прынцыпах арганізаваныя, на персанальных ці геаграфічных, напрыклад, як дыаспаральная фракцыя. Таму вось наша адрозненне менавіта ў гэтым. Спіс заснаваны на супольнай ідэі. Юрый, я ўжо бачу, што вас называюць такім асноўным канкурэнтам спісу Александра Добравольска, дакладней еўрапейскага выбару, які часта вельмі называюць спісам Ціханаўскай, бо там вельмі шмат людзей, якія як бы з'яўляюцца людзьмі з яе атачэння. І я таксама бачыў ужо онлайн-галасаванне, дзе па вялікім рахунку ваш разам з Латушкам блок ужо выходзіць на першае месца. А што будзе, калі вы пераможаце? Вы сябе абвесціце лідарам апазіцыі, маю на ўвазе ваш блок, вось у Координацыйнай радзе. Што гэта зменіцца? Калі мы пераможам, мы будзем рэалізоўваць то, што напісана ў нашай праграме. Першую чаргу. Натуральна, у супрацоўніцтве і з іншымі палітычнымі структурамі, якія зараз ідуць на выбары, якія атрымаюць свае месцы у Координацыйнай радзе. Тут я падтрымаю пазіцыю Александра Добравольскага, што няма жорсткай супярэчнасці, няма ворагаў на гэтых выбарах. Ёсць зараз на гэтым этапе канкурэнцыя за галасы выбарцаў. І на маё меркаванне варта зважаць не толькі на праграмы, бо шмат чым яны будуць падобныя. Канешне, можа быць рознае стаўленне, тут, як уже было сказана, яшчэ можна дадаць да пытання санкцый, да пытання вызвалення палітвязняў і гэтак далей. Але трэба зважаць таксама і не на асобы, а хутчэй на то, што гэтыя людзі рабілі на папярэднім этапе. І вось тут не сорамна абсолютно ні за каманду Паўла Латушкі, ні за рух за свабоду, бо мы можам распавесці пра сваю дзейнасць і гэтую дзейнасць працягнуць і ўзмацніць дзякуючы знаходжанню ў Координацыйнай радзе. Што тычыцца канкурэнцыі, ці вось, як вы ўжо агучылі, тут, я думаю, Александр таксама аспрэчыць гэтую тэзу, што іх спіс з'яўляецца спісам Ціханаўскай, што гэта нейкая барацьба. Ну, тут дастаткова згадаць, што і Павел Латушка ёсць намеснікам Светланы Ціханаўскай у аб'яднаным пераходным кабінеце. Таму гэта не ёсць такое супрацьстаянне розных палітычных сілаў, гэта хутчэй умацаванне праз саму працэдуру выбараў. Тут для нас это мае найбольш важнае значэнне. Што будзем рабіць? Будзем працягваць ціск на рэжым Лукашэнкі. Гэта робіцца камандай НАО. Ёсць пэўныя напрацоўкі, якія зараз в працэсе рэалізацыі, дзякуючы выбарам у Координацыйную раду і атрымання там, ну, я перакананы, магчымасці ўплыву на прыняцця рашэння Координацыйнай рады. Гэтыя справы пойдуць значна хутчэй. Это не толькі ціск, это і прыцягненне да адказнасці і прадстаўнікоў рэжыму Лукашенка. То, што і зараз робіцца, это выпіска міжнародных мандатаў на арышт у адносінах да карнікаў рэжыма. Тое ж самае і ў дачыненні да самога Александра Лукашенка ёсць шмат падстаў, каб гэта адбылося, але голас беларусаў на сёння ў гэтым пытанні дастаткова слабы. Выбары ў Координацыйную раду дапамогуць узмацніць нашы пазіцыі і рэалізаваць то, што задумана. Александр, ваш лозунг, які я бачу пад вашай праграмай, гэта адзінства дзеля змен. Дык тады чаму вы ідзеце асобнымі спісамі з Губарэвічам Латушкам, тым больш, калі, як сказаў Юры, сапраўды Павел Латушка гэта намеснік Светланы Ціханаўскай у аб'яднаным пераходным кабінеце?
адзінства дзеля змен патрэбна, каб супольнымі намаганнямі гэтых змен дамагчыся. І мы лічым, што трэба не з нуля выбудоўваць наше супрацоўніцтва, выкарыстоўваючы ўжо тое, што створана, і рухацца далей. Таму важна захоўваць адзінства, пры гэтым разнастайнасць таксама важная рэч. І калі каманда Павла Латушкі канцэнтруецца ў асноўным на прыцягненні рэжыму да адказнасці, ціску на рэжым, то мы на еўрапейскім выбары просто трошки іншы фокус, але гэта ўсё гарманічна можа супрацоўнічаць. І я скажу, што мы не лічым сваім палітычным супернікам каманду Павла Латушкі «Рух за свабоду». Больш за тое, мы адно аднаго даўно ведаем і даўно супрацоўнічаем. Разнастайнасць важная рэч, і не трэба быць маналітнымі, таму што тады разнастайнасць лёгка губляецца, а трэба супрацоўнічаць. Вось і ўвесь адказ на гэтае пытанне. Што да сцвярджэнняў, што гэта спіс Ціханаўскай, то магу сказаць, што Ціханаўская роўна ставіцца да ўсіх спісаў, падтрымлівае ўсіх, хто балатуецца ў Коордынацыйную раду. Яна будзе працаваць з той Коордынацыйнай радай, якая будзе абраная. А ў нашым спісе ёсць і людзі, якія супрацоўнічаюць з Ціханаўскай, і людзі, якія працуюць у кабінеце, і людзі, якія крытычна ставяцца да пэўных нашых крокаў, але ўсе тыя людзі, якія аб'яднаны ідэяй еўрапейскага выбару. Таму мы не будзем аспрэчваць лідарства і ствараць канфлікты, таму мы за адзінства. Але мы не говорим, і это не так, што гэта спіс Святланы Ціханаўскай, таму што людзі, якія падтрымліваюць лідарства Святланы Ціханаўскай, ёсць у шмат якіх спісах, і гэта нармальна. Юрый, калі вось у еўрапейскага выбару фішка, прабачце за такое слово, менавіта гэта еўрапейскасць, еўрапейскі вектар развіцця, то у чым фокус вашага спісу, вашай праграмы? Еўрапейскі выбар для Беларусі – гэта таксама складовая частка і нашай праграмы. Тут насамрэч у гэтай пазіцыі няма нічога унікальнага. Я бы сказал, што рух за свабоду як складовая частка выбарчай кааліцыі пытанне еўрапейскага выбара для Беларусі уздымаў задоўга яшчэ і да падзеяў 2020 года. Мы ў гэтым паслядоўныя, можа быць, калі іншыя палітычныя партыі яшчэ вагаліся ў поле нейтралітэта ці спадзяваліся на нейкае наладжванне адносінаў з Расіяй. Для руха за свабоду это было адназначна вырашанае пытанне. Наша праграма комплексная, яна прадугледжвае не толькі ціск і адказнасць, як было сказана ўжо, рэжыма Лукашэнкі, але і таксама працу з беларусамі. То, на што ў першую чаргу трэба глядзець, это дапамога тым людзям, якія знаходзяцца зараз на тэрыторыі Беларусі, праграмы рэабілітацыі для палітвязняў, таксама і ціск будзе адбывацца з мэтай вызвалення хутчэйшага палітвязня, узмацнення санкцыйнага рэжыма, таксама дапамога добраахвотнікам, якія ваявалі на тэрыторыі Украіны. Гэта пытанне беларускай дыяспары, бо велізарная колькасць праблемаў, з якімі паўсядзённа сутыкаюцца людзі, звязаныя і з легалізацыяй, з магчымасцю атрымання дакументаў, працы, ввогуле незнаходжання. Пытанне стаіць, ці павінны беларусы знаходзіцца вось в такім жа шэрагу, як і расіяне, якія падтрымліваюць рэжым Пуціна. Яны не павінны, на маё перакананне, беларусы не павінны несці адказнасць за дзеянні рэжыма Лукашэнкі. Это то пытанне, якое мы будзем уздымаць у першыя ж дні працы Коордынацыйнай рады. Это і праца памежных пераходаў, бо зараз Беларусь трапляе пад жалезную заслону. Гэта пытанне і будучыні Беларусі, бо натуральна, як палітычная сіла ў дадзенай сітуацыі, палітычная кааліцыя, мы павінны прэзентаваць нашым выбарцам дакладнае разуменне, якой будзе Беларусь пасля змены рэжыма. І тут гаворка ідзе і пра ўзнаўленне законнасці, і пра павагу да правоў чалавека, і пра змену геапалітычных арыенціраў на супрацоўніцтва з Еўропай, і таксама правядзення першых свабодных дэмакратычных выбараў. Все это комплексна распрацавана ёсць у праграме кааліцыі каманда Павла Латушкі і рух за свабоду. Александр, вы зараз гэтыя тры пытанні канкрэтныя да вас абодвух. Як канкрэтна Коордынацыйная рада, на вашу думку, можа працаваць з беларусамі ўнутры Беларусі, калі вы самі знаходзіцеся за мяжой?
Ну, тут складаная сітуацыя, трэба прызнаць, і ўсе гэта ведаюць, таму што нас спрабуюць адрэзаць ад Беларусі. Аднак у нас ёсць структуры, якія працуюць у Беларусі. Гэта складана, і яны звычайна працуюць, не афішуючы гэта, а мы з імі супрацоўнічаем. Ёсць валанцёры, з якімі мы супрацоўнічаем, якія знаходзяцца ў значнай частцы у Беларусі. І мы маем намер развіваць гэтую працу, таму што зараз рэпрэсіі у значнай ступені спынілі актыўную дзейнасць. Аднак мы дакладна ведаем, што меркаванне людзей не змянілася. І мы хочам таксама праводзіць інфармацыйную кампанію наконт таго, што еўрапейскі выбар можа быць тое, да чаго гатовы не ўсе. І ёсць шмат тых людзей, якія раней думалі, што Расія партнёр, але зараз Расія з'яўляецца агрэсарам. Мы не можам быць у адным блоку з агрэсарам і рэалізоўваць еўрапейскі выбар, працуючы з людзьмі інфармацыйна ў Беларусі. А таксама вельмі важная рэч, каб былі сігналы з боку еўрапейскіх структур. Што беларусы — гэта не той народ, якога не чакаюць у Еўропе, а наадварот. Вось сёння, дзякуючы намаганням супольным дэмакратычных сіл, у тым ліку і чальцамі каманды еўрапейскага выбару, быў падпісан ліст аб супрацоўніцтве дэмакратычных сіл з еўрапейскім парламентам паміж Святланай Ціхановскай і Робертай Мецолай, якая ўзначальвае еўрапейскі парламент. Гэта вельмі важны сігнал для ўсіх, і не толькі для дэмакратычных сіл, але для беларускага грамадства, што еўрапейская перспектыва — гэта тое, што рэальна, а не тое, што кажуць, што мы не можам да гэтага прыйсці. Галоўнае — паставіць мэту, ісці наперад. Юрый, вы трошки адказалі ўжо, але як канкрэтна вы бачыце дапамогу беларусам унутры Беларусі? Ну, перадусім мы будзем рабіць ставку на камунікацыю з беларусамі, бо это то, што рэжым Лукашенка спрабуе пазбавіць такой магчымасці і падзяліць грамадства на тых, хто з'ехаў, хто застаўся, праз увядзенне розных абмежаванняў, перадусім праз прызнанне сродкаў масавай інфармацыі экстрэмісцкімі фармаваннямі. Тут трэба казаць пра праграмы падтрымкі і дапамогі сродкам масавай інфармацыі не толькі, скажем так, традыцыйным, но і блогерам, якія маюць велізарныя ахопы і могуць быць дастаткова эфектыўнымі ў данесенні пазіцый да людзей у Беларусі. Тут, дарэчы, такі просты прыклад, працуе яно ці не. Ну вот, калі браць, аналізаваць інфармацыйныя магчымасці каманды Паўла Латушка, то толькі ў яго на розных пляцоўках у YouTube, TikTok, Telegram, Twitter і так далей, штомесяц маецца каля 10 мільёнаў праглядаў. І по аналізу аўдыторыі порядка 80% гэта людзі, якія знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі. Это значит, што такія каналы могуць працаваць і працаваць дастаткова эфектыўна. Яшчэ адзін крок — это падтрымка супольнасцей унутры краіны. Гэта у Беларусі гэта таксама цалкам магчыма, бо людзі яны засталіся арганізаваныя і натхнёныя падзеямі 2020 года. Яны падтрымліваюць паміж сабой сувязь, і яны маюць пэўныя ідэі што да рэалізацыі, ведаюць, як дзейнічаць бяспечна. Ужо давялося навучыцца за гэтыя годы, але дзейнічаць, мець паміж сабой кантакты. Это вельмі важна, каб грамадства не было разрознена, бо на это якраз таки робіць ставку рэжым Лукашэнкі. Ну і адзін з першых крокаў, які мы будзем рабіць пасля фармавання каардынацыйнай рады, гэта прыняццё рэзалюцыі пра важнасць спрашчэння візавага рэжыму, легалізацыю, неабходнасць адкрыцця памежных пераходаў для грамадзян Беларусі. Я спадзяюся, што ў гэтай сітуацыі голас абранага органа, які прадстаўляе не самога сябе, як это зараз, а сваіх выбарцаў, ён будзе пачуты. І мы тут сможам якраз таки пайсці насустрач таму запыту, які сыходзіць ад людзей, якія застались в Беларусі. Ну і, в прынцыпе, ад тых, хто з'ехаў, бо шмат у каго ёсць сваякі, і ось так адсутнічае гадамі магчымасць сустрэцца, пабачыць адзін аднога. Людзі не павінны адказваць за злачынствы рэжыма Лукашэнкі.
Так, мы говорим про обмежевальные меры, мы говорим про санкции, мы говорим про выравнивание этих санкций, бо дзякуючи дисбалансу режим Лукашенко может зараблять на этом, и отповедно зарабляе режим Путина, и пуская гэтые сродки на протяг войны в Украине. Все это важно, но важно так само думать и про людей, особо отделять режим Лукашенко от громадян Беларуси. Александр, а что Координаційная рада может практичнага зрабіць для вызвалення палітвязняў? Шчыра кажучы, а трэба ў гэтым пытанні не дапускаць папулізму. Ёсць два шляхі. Першы – гэта змена рэжыму, і гэта самы правільны і надзейны шлях вызвалення палітвязняў, таму што мы ведаем, што некаторых могуць выпусціць і кожны дзень арыштоўваюць 10, 20, 30, 40 чалавек. Таму гандаль палітвязнямі – гэта не самая добрая рэч. І другі шлях – гэта ціск і перамовы, каб пачалі вызваляць хаця б тых людзей, якія знаходзяцца ў гуманітарным спісе так званым, у якіх захворванні, якія старэйшага веку, і таксама тых людзей, якія ўжо даўно ў турме. І магу сказаць, што і тое робіцца. Ёсць структуры, якія камунікуюць з рэжымам, але пакуль палітвязні з'яўляюцца сродкам гандлю для рэжыма, а не праблемай, гэта не адбываецца. Таму трэба, каб наяўнасць палітвязней была праблемай для рэжыму. І вось тут у нас адзінае з камандай Латушкі меркаванне, што толькі нармальны ціск і ўзмацненне ціску на рэжым за тое, што ёсць палітвязні, і за тыя дзеянні, якія рэжым ажыццяўляў супраць суседніх краін. І тады можа дапамагчы, каб рэжым задумаўся пра іх вызваленне. Мне здаецца, што іншыя сродкі, калі кажуць, давайте выкупляць, там неяк і так далей, гэта ні да чаго не прывядзе. Таму я думаю, што калі ісці па гэтым шляху, трэба ісці паслядоўна, цвёрда і арганізоўваць ціск, каб для рэжыма гэта стала праблемай. Юрый, ці ёсць у вас тут штосьці дадаць, бо тое самае вам пытанне, што КР можа зрабіць для вызвалення палітвязняў? Тут базовый принцип полягае ў тым, што кошт пасадкі новых палітвязняў для рэжыма Лукашэнкі павінен быць непад'ёмным. І гэта ўсё цалкам рэальна зрабіць праз увядзенне дадатковых санкцый, якія ўвязаныя менавіта з пытаннямі з'яўлення і знаходжання ў Беларусі людзей, якіх садзяць за палітычныя погляды. Да гэтага вся санкцыйная палітыка яна базавалась хутчэй на тых выкліках, якія рэжым Лукашенко рабіў для краінаў дэмакратычнага свету. Это і пасадка Боінга, это мігранцкі крызіс, гэта саўдзел у вайне на баку России. Але на гэтым фоне тое, што ён робіць в Беларусі, оно не гублялася. І вот голас Координаційнай рады у новым фармаце якраз таки павінен быць пачуты. Мы это ізноў павінны разам з нашымі калегамі, партнёрамі з іншых выбарчых спісаў узняць это пытанне і у неадкладны час прыняць рашэнне па сітуацыі з палітвязнямі, і у тым ліку з заклікам да ўзмацнення ціска і адказнасці рэжыму Лукашенка за тое, што ў Беларусі парушаюцца правы чалавека. І апошняе пытанне да вас абодвух, а таксама да нашых гледачоў. Калі ласка, пішыце вашы адказы ў каментарах да нашага відэа. Ці лічыце вы эканамічныя санкцыі эфектыўным сродкам ціску на рэжым Лукашэнкі? Спадар Александр. Гэта эфектыўны сродак ціску на рэжым Лукашэнкі, і відавочна, што санкцыі працуюць. Мы можам паглядзець, напрыклад, апошнія дадзеныя, як абыходзілі санкцыі і колькі гэта каштуе. Але гэта недастаткова эфектыўны сродак, таму трэба другасныя санкцыі супраць фірм, якія дапамагаюць абыходзіць санкцыі. І я думаю, што важна таксама змяніць трохі мысленне, да якога прызвычаеныя на захадзе людзі, грошы, цана і гэтак далей. Таксама важна, каб былі дзеянні, якія абмяжоўвалі магчымасці для рэжыма
арганізоўваць рэпрэсіі, таму што фактычна беларускае грамадства зараз з'яўляецца ворагам для сваёй жа дзяржавы. І тут хочу зазначыць важны акцэнт. Мы лічым, што Беларусь залежыць ад таго, якая сітуацыя ў рэгіёне, і Беларусь зараз пад моцным кантролем Расіі, і таму дапамога ўкраіне, дапамога нашым добраахвотнікам ва ўкраіне, якія ваююць не толькі за свабоду Украіны, але і за нашу свабоду, гэта таксама тое, што абавязкова быць павінна прыярытэтам. Юрый, ці лічыце вы санкцыі эканамічныя эфектыўным сродкам ціску на Лукашэнку? У сённяшнім выглядзе, напэўна, недастаткова эфектыўным, но мы бачым шляхі, як эту эфектыўнасць падвысіць. І, натуральна, тут пытанне і ўвядзення дадатковых санкцый, якія скіраваныя на прыпыненне рэпрэсій, адмову ад этой практыкі рэпрэсій, на вызваленне палітвязняў. Ну, усяму ёсць кошт. І для Лукашэнкі сёння это даставляе задавальненне здзеквацца з велізарнай часткі беларускага грамадства, таму што ён адчувае беспакаранасць, і ён за это, калі плаціць нейкую цэну, то недастаткова высокую. Калі гэты кошт будзе непамерны, як я ўжо казаў, то практыка гэтая спыніцца. Таксама барацьба з абыходам санкцый мусіць быць на першай увазе. І важны момант, пра які мы гаворым у сваёй праграме, гэта гарманізацыя санкцый па адносінах як да рэжыма Лукашэнка, так і да рэжыма Пуціна. Бо тое, што існуе дысбаланс, дазваляе рэжыму Лукашэнка зарабляць, і, адпаведна, ён сябе ў гэтай сітуацыі яшчэ адчувае значна лепш, чым калі б такіх санкцый ввогуле не было. Бо это дадатковая крыніца даходаў. Вось тут трэба і гэтую лазейку таксама перакрываць. Таму санкцыі пачнуць працаваць, я перакананы, калі сітуацыя зменіцца. І апошняе, калі ў вас ёсць адзін да другого пытання, спадар Александр, ласка, пытанне, і да хвілінкі, Юрый, адкажыце, калі ласка. Я хацеў бы спытацца ў Юрыя, як вось Юрый лічыць, трэба тлумачыць людзям сэнс існавання Координацыйнай рады і неабходнасць прымаць удзел у галасаванні на выбарах. Тут можа быць шмат аргументаў, но самы галоўны, што все тыя праблемы, з якімі сутыкаюцца людзі, як і ў Беларусі, так і за мяжой грамадзяне Беларусі, якія з'ехалі, яны не здольныя вырашыць у адзіночку. І сістэматызацыя гэтых праблемаў і ўзняццё іх на высокі ўзровень урадаў тых краінаў, дзе прымаюцца рашэнні, реализация дзеянняў у дачыненні да рэжыма Лукашэнка магчыма толькі пры наяўнасці абранага прадстаўнічага органа, якой будзе з'яўляцца Координацыйная рада трэцяга склікання. Вось гэта такі асноўны прынцып. Хочаце, каб вашыя праблемы вырашаліся, каб пра вас думалі, пра вас не забывалі, вы не былі людзьмі другога гатунка, каб не вырашалі пытання Беларусі без удзелу беларусаў, прыходзьце на выбары, галасуйце, падтрымлівайце прадстаўнікоў тых, каго палічыце патрэбным, але будьце актыўнымі. Тады справы ў беларусаў пойдуць значна лепш. І, Юрый, ваше пытанне Александру. Тут у меня пытанне да Александра хутчэй як да старэйшага палітычнага дарадцы Светланы Ціхановскай, а не як да лідера выбарчага спісу. Зараз адбываецца актыўны працэс агітацыі за удзелу ў выбарах Координацыйную раду. Фактычна 25-го ўжо будзе дзень галасавання, засталось не так шмат дзён, але чамусьці не чуваць голаса Светланы Ціхановскай. Ці мы пачуем ад яе дакладную пазіцыю па выбарах у Координацыйную раду, і хацелось бы пачуць, каб эта пазіцыя гучала як падтрымка удзелу, мабілізацыя беларусаў, каб насамрэч эта падзея не прайшла міма грамадства, таму што уплыў Светланы Ціхановскай, ён застаецца дастаткова высокі, і яе голас в этой сітуацыі будзе выключна важны. Я думаю, што гэта выклікана тым, што Светлана Ціхановская зараз не агітуе ні за адзін з выбарчых спісаў, захоўвае нейтральную пазіцыю. І я як дарадца таксама раю так рабіць, але тое, што Координацыйная рада важны інструмент для ўзгаднення пазіцый
што ёсць сэнс балатавацца ў Координацыйную раду для тых людзей, якія хочуць штосьці зрабіць разам узгадняць, і што ёсць сэнс галасаваць, хаця б таму, што гэта першыя дэмакратычныя выбары у Беларусі ці сярод беларусаў за апошнія больш чым 20 год, таму што будзе рэальна канкурэнцыя, будзе выбар, і гэта мае сэнс. Вось гэта ад Святланы Ціхановскай нашы выбаршчыкі пачуюць. Дзякуй вялікі, спар Александр, дзякуй Юрыю. Нагадаю нашим гледачам, што сёння мімі госцямі былі Александр Дабравольскі, гэта спіс нумар 3, еўрапейскі выбар, а таксама Юрый Губарэвіч, гэта спіс нумар 9, каманда Латушкі і рух за свабоду. Дзякуй вялікі вам, спадарства. Вы глядзелі «Пік свабоды». Для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневіч. Усяго вам самага добрага, бывайце і заставайцеся за свабодай.